Якія навіны Лукашенко вырашыў ігнараваць, хто просіць у яго дапамогі, а таксама хто канкрэтна адказны за важныя забароны ў Беларусі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сваякі асуджаных махляроў запісалі калектыўны зварот да Лукашэнкі і кажуць, што ва ўсім на самай справе вінаватыя сілавікі, а канкрэтна Губазік і следчы камітэт. Гаворка ідзе пра так званую справу хуткіх пазык. Гэтай вясной у Гомелі асудзілі 13 маладых людзей, якіх прызналі вінаватымі ў махлярстве, здзейсненым групай асоб альбо ў асабліва буйным памеры. Магчымае пакаранне па гэтым артыкуле складае ад 3 і да 10 гадоў, і па даных следства ад дзеянняў злачыннай групы пацярпелі больш за 200 чалавек і 3 банкі. Агульная сума шкоды склала 875 тысяч беларускіх рублёў. У выніку фігурантам справы прысудзілі тэрміны ад 3 і да 8 гадоў калоніі, а таксама яны павінны выплаціць штрафы ад 100 і да 400 базавых велічынь, а гэта ад 4,5 і да 18 тысяч беларускіх рублёў. Цяпер людзі ў кадры кажуць, што яны сваякі тых самых 13 асуджаных і звяртаюцца да Лукашэнкі па дапамогу і справядлівасць. Удзельнікі звароту даволі туманна тлумачаць, чаму іх блізкія апынуліся за кратамі, і настойваюць, што ў іх дзеяннях няма складу злачынства. Нібыта іх блізкія працавалі як звычайныя прадпрымальнікі. Ну а затым гучаць даволі сур'ёзныя абвінавачанні на адрас як міліцыі, так і следчага камітэта. Ни один из 28 клиентов, признанных потерпевшим, не обращался с заявлением в правоохранительные органы, либо с претензией к предпринимателю. Их вызывали сотрудники ГУПОП и ОСК, заставляли писать заявления, многим угрожали, что иначе они будут соучастниками. Показания потерпевших записывались не с их слов, о чем многие из них открыто сказали в суде. Указывали о давлении со стороны следствия. Показания потерпевших на следствии написаны все под копирку, одинаковые фразы, одинаковые выводы. Хотя как 238 человек, незнакомых друг с другом, могли давать одинаковые показания? Адзін з удзельнікаў звароту звяртае увагу на тое, што адбывалася падчас суда. Следствие и судебный процесс сопровождались беспрецедентным давлением и жестокостью. В ходе судебных заседаний суду было официально заявлено о недозволительных методах следствия, угрозах и насилии над нашими родными на этапе следствия. Более того, факты физического насилия со стороны сотрудников милиции, осуществляющих конвоирование, происходили прямо в перерывах между судебными заседаниями. Наши родные просили суд и государственного обвинителя вызвать скорую помощь, отреагировать на нарушения, но суд и представитель прокуратуры проигнорировали эти заявления. З гэтых відэа вынікае, што сілавікі схапілі купку ні ў чым не вінаватых прадпрымальнікаў і зляпілі з гэтага фэйкавую справу аб арганізаваным злачынстве. Але ж на справе не ўсё так проста. Мэтавай аўдыторыяй так званых бізнесоўцаў былі пенсіянеры, беспрацоўныя і студэнты, то бок тыя групы насельніцтва, каму тэрмінова патрэбна хоць колькі грошай. Рэкламныя улёткі расклеіваліся па ўсёй Беларусі, а на сайце прадпрымальнікаў віселі лагатыпы вядомых банкаў. Яны збіралі заяўкі, а менеджеры па тэлефоне прызначалі сустрэчы ў гандлёвых цэнтрах. Ужо на месцы людзей угаворвалі аформіць на сябе ў растэрміноўку нейкую дарагую тэхніку, якую адразу жа выкупалі на месцы ў разы танней. Атрымліваецца, кліент меў на руках трохі грошай і крэдыт, а так званы прадпрымальнік сыходзіў з умоўным айфонам, купленым за палову кошту. Потым такія гаджеты бізнесмены прадавалі па аб'явах і дзялілі прыбытак. Наколькі ўсё гэта можна назваць сапраўдным бізнесам, вырашайце самі, але цяпер сваякі асуджаных напіраюць, што кліентамі былі дарослыя людзі, якія добраахвотна пагаджаліся удзельнічаць у такіх схемах. Менш чым за суткі відэа набрала 500 000 праглядаў у тык-току. Цікава, што ў каментарыях меркаванні людзей падзяліліся. Адны шкадуюць і так званых прадпрымальнікаў і іх сваякоў, а другія лічаць, што такі спосаб заробку гэта і ёсць махлярства. Тым часам Лукашенко, які вельмі любіць выказвацца пра ўсё на свеце, цяпер маўчыць. На парламенцкіх выбарах у Арменіі, якія прайшлі ў нядзелю, перамагла партыя дзейнага прэм'ера Ніколы Пашыняна, які неаднаразова крытыкаваў Мінск і асабіста Лукашэнку. Цяпер Пашынян плануе праводзіць курс, накіраваны на разварот ад Расіі і збліжэнне з Еўрасаюзам, што не можа не трыгерыць беларускага кіраўніка, які робіць усё наадварот. У выніку лідары многіх краін павіншавалі Пашыняна з перамогай, але ж Лукашенко на гэтую тэму захоўвае цішыню ўжо трэці дзень. Усе
сераду 10 чэрвеня ён увогуле як звычайна знік з публічнай прасторы, а адзіны допіс, апублікаваны Натальяй Эйсман, тычыцца нечакана землятрусу на Філіпінах, падчас якога загінулі каля 40 чалавек. Маўляў, Лукашенка прыносіць спачуванні ад свайго імя і ад імя ўсяго беларускага народа. Паціху разварочваецца новая крымінальная справа, прычым на гэты раз у даволі нечаканай сферы. Гаворка пра беларускі шоу-бізнес, які незаконным чынам выводзіў грошы праз падстаўныя фірмы. Падрабязнасці гэтай схемы агучыў асабіста старшыня камітэта дзяржаўнага кантролю Васіль Герасімаў. Паводле яго, прадстаўнікі беларускага шоу-бізнесу выводзілі грошы праз афіліяваную юрыдычную асобу ў Расіі. Ад імя гэтай расійскай кампаніі ў Беларусі выконваліся паслугі выступы выканаўцаў і артыстаў на канцэртах у дзяржаўных установах культуры. Хаця беларускую эстраду і прынята ўспрымаць як нейкую нягеглую і сціплую сферу, але грошы тут круціліся вельмі добрыя. Паводле звестак усё таго ж КДК, з 2022 па 2024 год арганізатары вывелі за мяжу праз гэты канал больш за 16 мільёнаў беларускіх рублёў і схавалі прыбытак ажно на 2 мільёны 800 тысяч. Назва фірмы і імёны фігурантаў не называюцца, але імаверна справа тычыцца леташніх затрыманняў дырэктара Палаца Рэспублікі і дэпутата Мінгарсавета Максіма Прыхадоўскага, а таксама кіраўнікоў прыватных івэнт-кампаній. Але былы дырэктар Палаца Рэспублікі цяпер знаходзіцца на свабодзе і ўжо нават займеў новую пасаду. Прычым лёс Прыхадоўскага – гэта добры паказчык таго, як працуюць патрэбныя сувязі ў цяперашняй Беларусі. Пачаўшы з простага вясельнага тамады ў правінцыйнай Бярозе, ён выслужыў сабе крэсла дырэктара Палаца Рэспублікі, а таксама месца ў мінскім гарадскім савеце ды мяккую падушку ля ног беларускай вертыкалі. У жніўні 25-го года здавалася, што на яго кар'еры можна ставіць крыж, бо тады Прыхадоўскага, які быў адным з арганізатараў праўладнага марафону адзінства, за хабар адправілі ў СІЗА. Паказальнае змаганне Лукашэнкі з карупцыяй усім вядома, і выглядала, што чыноўнік ад культуры сядзе надоўга. Але ж не, і ўжо праз 2 месяцы Прыхадоўскі быў на волі і сам хваліўся, што выйсці яму дапамагла асабіста Наталья Эйсман. Прычым чыноўніка не проста адпусцілі, а яшчэ і цалкам знялі з яго усе абвінавачанні. У выніку можна сказаць, што Прыхадоўскага пранесла. Хоць працу ў Палацы Рэспублікі ён і страціў, але неўзабаве атрымаў іншае цёплае месца і стаў намеснікам дырэктара нацыянальнага парка Белавежская пушча. Так што калі суды па справе шоумэнаў і будуць, то падобна, што без удзелу гэтага сябра Наталлі Эйсман. Ну і акрамя таго, кіраўнік камітэта дзяржаўнага кантролю Васіль Герасімаў агучыў іншыя вынікі працы сваіх падначаленых. Акрамя артыстаў, КДК таксама выкрыў групу, якая увозіла ў краіну медпрэпараты ад імя нейкай замежнай кампаніі. У гэтай гісторыі сума нявыплачанага ў бюджэт падатку на прыбытак склала 4,5 мільёны беларускіх рублёў. Стала вядома, хто канкрэтна вырашае, якія кнігі забароняць у Беларусі. Апошнім часам імкліва пашыраецца спіс кніг, распаўсюд якіх улады лічаць пагрозай нацыянальным інтарэсам. Сёння ў рэестры больш за 250 пазіцый, ад прац пра ГУЛАГ да сусветнай мастацкай класікі, якая масава трапляе пад забарону праз любыя згадкі ЛГБТ ці пытанні сексуальнасці. Лёс друкаваных выданняў вырашае спецыяльная рэспубліканская камісія, склад якой зацвярджаецца ажно Саветам міністраў. І цяпер стала вядома, хто ў яе уваходзіць. Агулам гэта 22 чалавекі, якія ўяўляюць сабой мікс чыноўнікаў, прадстаўнікоў сілавых структур і дзяржаўных навуковых устаноў. А узначальвае камісію былая міністарка інфармацыі і экс-дэпутатка Лілія Ананіч. Яе імя ўжо стала сінонімам забаронаў. Менавіта ў часы яе кіраўніцтва Мінінфармам у Беларусі пачалі масава блакаваць незалежныя сайты і выносіць папярэджанні прэсе. Цікава, што цяпер Ананіч амаль ніколі не каментуе забарону кніг, пакідаючы гэтую ролю свайму намесніку Дзянісу Язерскаму, які паралельна займае пасаду намесніка міністра інфармацыі. У адрозненне ад калег з гуманітарным бэкграўндам, ён мае тэхнічную адукацыю, а працоўны шлях пачынаў таваразнаўцам на гомельскім фанерна-запалкавым камбінаце. Уся яго далейшая кар'ера будавалася выключна па ідэалагічнай лініі. Ад кіраўніцтва раённым камітэтам БРСМ да пасады
галоўнага ідэолага Гомельскай вобласці. Што да шараговых кніжных камісараў, то тут заўважная асаблівасць у вялікай колькасці людзей сілавога блоку. 11 чалавек, то бок палова той камісіі, гэта супрацоўнікі спецслужбаў, аператыўнікі, мытнікі, памежнікі ды ваенныя ідэолагі. Так, у складзе камісіі афіцыйна зацверджаныя адразу два начальнікі аддзелаў Губазіка. Гэта Дзяніс Ільяшевіч і Артём Шкробат. Следчы камітэт прадстаўляе начальнік аддзела інфармацыі і сувязі з грамадскасцю Сергей Кабаковіч. Дзяржаўны памежны камітэт таксама дэлегаваў адразу дваіх прадстаўнікоў. Адзін з іх – гэта намеснік начальніка ўпраўлення ідэалагічнай працы Максім Літвінскі. Акрамя таго, мастацкую вартасць кніг у камісіі ацэньвае начальнік аддзела мытных расследаванняў Дзяржаўнага мытнага камітэта Юрый Дырман. Што тычыцца КДБ, то тут заўважны цікавы нюанс. Калі ў 21 годзе ў складзе камісіі адкрыта фігураваў намеснік начальніка галоўнага ўпраўлення КДБ Ігар Жукаў, то з 2023-га проста прапісана абавязковая прысутнасць упаўнаважанай службовай асобы КДБ, імя якой не называецца. Прыкметны блок у камісіі складаюць вайсковыя ідэолагі. Вайсковую акадэмію прадстаўляюць палкоўнікі Сергей Глазырын і Александр Гарадніченка, а таксама прафесар Владимир Макараў. Апошні сумна вядомы сваім апраўданнем НКВД. Ён нават публікаваў артыкул, што гэта зусім не савецкія чэкісты ладзілі расстрэлы ў Курапатах. Што тычыцца удзельнікаў, якія пагонаў не маюць, то тут варта адзначыць кіраўніка тэлеканала АНТ і сенатара Ігара Луцкага, які наўпрост звязвае пытанні культуры з геапалітыкай і ўплывам захаду. Адзначым, што цяпер новыя падыходы дзяржавы не абмежаваліся канфіскацыяй кніг. З пачатку 2026 года набылі моц папраўкі ў закон аб правах дзіцяці, якія прама забаранілі прапаганду гомасексуальных адносін, змены полу і бяздзетнасці. Ну а з красавіка ўлады афіцыйна ўвялі новы артыкул у кодэкс аб адміністрацыйных правапарушэннях. І цяпер праз максімальна размытыя крытэрыі за любое нейтральнае ці пазітыўнае асвятленне гэтай тэматыкі пагражаюць гіганцкія штрафы. Амаль 7,5 тысяч рублёў для юрыдычных асоб, а ў выпадку доступу да інфармацыі непаўналетніх можна атрымаць і да 15 сутак арышту. У тым ліку такое пакаранне можа быць і за забароненыя кнігі адпаведнай тэматыкі. Ну і фактычна ў працяг мінулай тэмы. Пакуль Ананіч забараняе кнігі, яе сын і нявестка перабраліся жыць у Кітай. Праўда, варта разумець, што каштоўнасці чыноўніцы яе сваякі цалкам падзяляюць. Нявестка Ананіч Святлана Ісаёнак 12 гадоў адпрацавала ў галоўнай прапагандысцкай газеце СБ Беларусь сегодня і збірала калекцыю лістоў уладаў з падзякамі за сваю працу. Быў нават ліст ад Лукашэнкі за актыўны ўдзел у выбарчай кампаніі. Але ж летась Ісаёнак знайшла больш цёплае месца ў сакратарыяце палаты прадстаўнікоў, дзе адпрацавала цэлы год. Сын чыноўніцы Андрэй Ананіч працуе ў сферы закупак, продажу і лагістыкі ў кампаніях, звязаных з уладай. У яго працоўнай кніжцы была нацыянальная біятэхналагічная карпарацыя, а таксама кампаніі Дылекс Транспарт і Трайпал. Цяпер Ананіч малодшы прыняў прапанову працы ў Кітаі і разам з жонкай ужо пераехаў туды. Патанула яшчэ адно вядомае беларускае прадпрыемства. Як заўважылі журналісты партала «Зеркала», гомельскі мясакамбінат цяпер хутчэй за ўсё чакае банкрутства, бо яго даўгі складаюць больш за 120 мільёнаў беларускіх рублёў. Цяпер ідуць судовыя справы з нагоды фінансавай неплацежаздольнасці прадпрыемства. І з дакументаў па гэтых справах вядома, што ў дачыненні да мясакамбіната завялі ажно 109 выканаўчых вытворчасцяў, а разліковыя рахункі прадпрыемства былі арыштаваны. З тых жа дакументаў вынікае, што ў мясакамбіната не хапае грошай, каб пагасіць даўгі перад крэдыторамі, бо ён нясе абавязальніцтвы па 135 указе Лукашэнкі аб развіцці аграпрамысловага комплексу Гомельскай вобласці. Банальны выпадак на дачы скончыўся трагедыяй. У Пухавіцкім раёне пасля укусу асы загінуў 52-гадовы мужчына. Ён заўважыў укус насякомага, а жонка нават прапанавала яму адразу выпіць супрацьалергічны прэпарат. Аднак мужчына ад лекаў адмовіўся, палічыўшы здарэнне дробяззю. І гэта рашэнне аказалася фатальным, бо праз нейкі час яго стан імкліва пачаў пагаршацца, і ён страціў прытомнасць. Перапалоханая жонка тэрмінова выклікала хуткую, аднак выратаваць пацярпелага медыкі ўжо не змаглі. Папярэдняй прычынай трагедыі называюць вострую і вельмі хуткую алергічную рэакцыю, якая прывяла да ацёку дыхальных шляхоў і спынення сэрца.
Вось такие навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.